Ведалі, што жанчыны горш за мужчын паркуюцца і схільныя набіраць тлушч на бачках не самі па сабе, а па Божым плане. Чаму Господ задумаў менавіта так? Якое даў нам паклейканне і якую суперздольнасць падарыў жанчыне? Будзем разбірацца разам. Яшчэ крыху пачытаем Віктора Гюго і знойдзем яго ідэал у Бібліі. Я, Тацяна Немчанінова, запрашаю вас на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю вас, дзяўчаткі! Мяне завуць Тацяна Немчанінова і гэта перадача «Жанчыны надзеі». Тут мы з камандай Транссусветнага радыё пастараемся стварыць утульную і добрую атмасферу, каб кожная з вас магла адчуць сябе любімай і важнай для Бога. Мы з вамі зямныя жыхары, таму першая частка праграмы прысвечаная карысным фізічным рэчам, як іх зваў Францыск Скарына, лекі для цела. А лекі для душы – гэта другая, духоўная частка нашай праграмы. І трэцяе, нешта прыемнае на мастацкай мове напрыканцы ў рубрыцы «Скарбонка». У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Сёння наша першая сустрэча, і я прапаную паразважаць, што ж значыць быць жанчынай. У кнігі «Быццё», раздзеле 1, 27 верш, кажа нам: «І стварыў Бог чалавека на вобраз свой, на вобраз Божы стварыў яго, мужчыну і жанчыну стварыў іх». Чаму Бог, стварыўшы Адама, не зрабіў яму памочнікам, такога самага мужчыну, моцнага, трывалага, з лагічнымі развагамі, без эмоцый і спакусаў? Магчыма, калі б першымі людзьмі былі два мужчыны, мы б з вамі і па сёння засталіся ў раі. Але Бог ведаў, што рабіў. Мужчыну і жанчыну стварыў іх. Мы розныя, і таму часам не знаходзім паразумення. Бывае, крыўдзім адно аднаго. Гэта адбываецца часцей праз недасведчанасць. Мы не заўжды памятаем пра тое, што наш партнёр створаны Богам па-іншаму. Ён інакш успрымае свет і не можа мысліць тымі самымі катэгорыямі, што і мы, дзяўчаткі. Будзем разбірацца, чым мы адрозніваемся. Адрозненне першае – фізіялагічнае. Пол, мужчынскі ці жаночы, вызначаюць храмасомы і гены. Мужчына – носьбіт храмасомы XY, а жанчына – XX. Гэта дае нам магчымасць захоўваць відавую разнастайнасць. Выглядаем знешне таксама мы па-рознаму. У сярэднім жанчыны на 10 сантыметраў ніжэйшыя за мужчын. А мужчыны завуцца моцным полам, бо ў іх мышцавай масы на 10% больш, чым у жанчын. І вось наш арганізм больш схільны накапліваць тлушчы, чым мужчынскі. Дык гэта не лішняя вага, а Божы план. Гармон тэстастэрон абумоўлівае буйны целасклад мужчын, а таксама грубейшы, больш нізкі голас. Яшчэ ў іх большых памераў сэрца, лёгкія і мазгі. Але апошняе не ўплывае на разумовыя здольнасці. Напрыклад, нейронныя сувязі паміж двума паўшар'ямі галаўнога мозгу у жанчыны развітыя лепш. А вось участак мозгу гіпакамп, які адказвае за арыентацыю ў прасторы і вестыбулярны апарат, лепш развіты ў мужчын. Таму мы часцей губляемся ў лесе, блукаем у горадзе і кепска паркуемся. І гэта не прадмет для жартаў, а слаба развіты гіпакамп. Па Божым плане, безумоўна. Калі ўжо казаць пра мозг, то яго ўчастак адказны за нюх і слых у нас, жанчын, працуе нашмат дакладней. Гэта звязана з мацярынствам. Господ даверыў жанчыне нараджаць і гадаваць немаўлятак. Дык вось па тонкім, амаль няўлоўным паху маці адрознівае сваё дзіця. А вострае вуха дазваляе жанчыне прачынацца ўначы пры першай неабходнасці, таксама лавіць небяспеку. Мужчыну жанчына таксама выбірае нюхам.
На ўзроўні падсвядомасці па паху яна вызначае імунітэт мужчыны. Чым ён мацнейшы, тым мужчына прывабнейшы. Жаночая скура больш адчувальная і ўспрымальная да тактыльных адчуванняў, бо ў мужчын менш рэцэптараў. А разам з тым у мужчынскай скуры ўтрымліваецца больш калагену, і яна пазней старэе. Затое ў нас лепш развіты бакавы зрок і смакавыя ўласцівасці. Выходзіць, і птушкі спяваюць для вас прыгажэй, і ежа ў вас смачнейшая. Так, магчыма, праз гэта жанчыны часцей пачуваюцца шчаслівымі за мужчын. Пра гэта сведчыць статыстыка. Мы танчэй адчуваем, заўважаем больш прыгажосці, але праз свае гармоны жанчыны больш эмацыйныя. Настрой наш часта змяняецца, часам выходзіць з-пад кантролю. У мужчын не бывае такіх перападаў, яны больш стабільныя. Адсюль наступнае адрозненне – паводзіны. Жанчынам патрэбна кампанія і кантактаванне. Мужчыны, наадварот, любяць маўчаць, быць у сабе. Нават праблемы вырашаюць так жа. Жанчына шукае дапамогу, а мужчына закрываецца. Прыярытэты мужчын звычайна сканцэнтраваныя на кар'еры і дасягненнях. Для жанчыны самае важнае – сям'я, утульнасць, быт. На гэтай глебе часта ўзнікаюць непаразуменні. Мужчыны не даюць дастаткова ўвагі сям'і, а жанчын вінавацяць у адсутнасці шырокіх поглядаў. Мы па-рознаму перажываем стрэсавыя сітуацыі. Мужчына, як запалка, рэзка загараецца і хутка згасае. А ў жанчыны, наадварот, стрэс і ўзровень адпаведных гармонаў захоўваецца працяглы час. Таму жанчына доўга адыходзіць, нават калі прычыны стрэсу ўжо няма. Затое праз такую асаблівасць мы лепш пераносім хранічныя стрэсы, а мужчына хутчэй зламаецца. Гэта звязваюць таксама з выхаваннем дзіцяці. Першы год яго жыцця з пастаянным плачам, недасыпам загортвае жанчыну і робіць яе псіхіку больш устойлівай. Наступнае адрозненне – мысленне і погляды на жыццё. Мужчына ўспрымае логіку і цэласнасць. Жанчына – канкрэтыку і дэталі. Мужчына думае правіламі, а жанчына кіруецца ўнутраным пачуццём. Дарэчы, інтуіцыя ў нас жанчын сапраўды развітая вельмі добра. Калі ўжо яна нешта прадчувае, прадказвае, то можна давяраць. Жанчына недарэмна абапіраецца на свае пачуцці. Ад Бога ёй дадзены развіты эмацыйны інтэлект, пяшчотнасць, чуллівасць, вернасць, эмпатыя, міласэрнасць. Жанчыны радуюцца ў поўную сілу, а мужчыны ў такой жа сітуацыі паводзяцца больш стрымана і, адпаведна, адчуваюць менш радасці. Мы ім патрэбныя, каб больш яскрава пражываць шчаслівыя хвіліны. А вось у экстраннай сітуацыі, наадварот, мужчыны ратуюць нас. Псіхіка іх больш здольная да хуткай рэакцыі і дзеяння. Ні для каго не сакрэт, што жанчыны жывуць даўжэй за мужчын. Статыстыка даказвае гэта штогод. Але чым гэта тлумачыцца? Працягласць жыцця звязваюць з неабходнасцю гадаваць і падтрымліваць наступнае пакаленне. Бог так задумаў і вырашыў, што мама з гэтым спраўляецца лепш. У яе больш абавязкаў у выхаванні, і значыць, ёй трэба даўжэй знаходзіцца побач з дзецьмі. Быць жанчынай – дар Божы. Ідзеш нялёгкай дарогай жыцця, глядзіш уніз і не бачыш святла, а яно над табою. Зірні, адкрый сваё сэрца і любі.
Твоего уславляю си, сердцем хвали, яго хвали, люби. Господа Бога Твоего уславляю си, сердцем хвали, яго хвали, люби. Господа Бога Твоего уславляю си, сердцем хвали, яго хвали. Разабраліся ў тым, як мы складзеныя, як дасканала прадуманыя Богам. Зразумелі, навошта нам дадзены адрозненні, хто да чаго здатны і з чым лепш спраўляецца. А цяпер будзем разважаць пра біблійнае пакліканне жанчыны. Якой жа мяне хоча бачыць Бог? У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Бог стварыў жанчыну як памочніцу мужу, адпаведную яму. Не прыслужку, не падначаленую, але роўную, костку з костак яго і цела з цела яго. І тым не менш, першародны Божы сын усё ж Адам. А жанчына стаіць за мужам. У першым пасланні да Карынцянаў гаворыцца: «І не муж створаны праз жонку, але жонка праз мужа». У хрысціянскай іерархіі жонка падпарадкоўваецца мужу, а муж Господу. Дык як жа нам быць адпаведнай мужу, роўнай яго паловай, і пры гэтым падпарадкоўвацца? Як гэта сумясціць? Бог даў нам адну важную суперздольнасць, пра якую мы ўзгадвалі ў першай частцы нашай праграмы. У жанчыны яна развітая асаблівым чынам. З нараджэння, ад прыроды, Богам дадзеная. Уменне, якое даецца нам лёгка само па сабе. Тое, без чаго мы вянем. Тое, што мы рэалізуем штодня і не ўяўляем сябе без яго. Клопат. Мы створаныя, каб клапаціцца пра бездапаможнае немаўля, старую бабульку, птушанятка, што выпала з гнязда, бяздомнага сабаку, муху ў сетках павука і нават пра моцнага, упэўненага, самадастатковага мужчыну. Адчуваеце гэтую суперздольнасць, дзяўчаткі? Бог даверыў нам свайго першынца, каб мы пра яго клапаціліся. Таму кожная жанчына здольная зрабіць жыццё вакол сябе лепей, яна упрыгожвае жыццё свайго мужа, робіць яго лягчэй, прыемней і яскравей. Ведаю, што можаце запярэчыць, у жыцці усялякае здараецца. Памятаеце, у прыповесцях 12 раздзел 4 верш: «Дабрадзейная жонка, карона для мужа свайго, а бессаромная, як гніль у костках ягоных». Часам адчуваеш сябе гніллю ў костках, смярдзючай, разбураючай, знішчаючай гніллю. Але Божая задума для нас не такая. І мы тут, каб разабрацца, прыняць на сябе ролю, адведзеную нам Господам, апрануцца ў яго праведнасць і стаць каронай для свайго мужа. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Мы ўбачылі, якія розныя жанчыны і мужчыны, і праз гэта часта здараюцца непаразуменні. Але мы ёсць дзве часткі аднаго цэлага. Быццё, 2 раздзел, 24 верш. «Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй і будуць адным целам». Таму гніль у ягоных костках – гэта гніль і ў маіх костках. А сэнсаванне гэтага дапаможа хутчэй стаць каронай. А прыняць сваю розніцу можна, уявіўшы дзве рукі. Правая і левая адрозніваюцца. Тое, што зручна рабіць правай, не робіць левая. Але дзвюма карыстацца, згадзіцеся, значна зручней, чым адной рукой. Так і мы з мужам розныя, адрозныя, неўзаемазамяняльныя, але разам куды прадуктыўней. І калі муж вядучая рука, якая піша, відэлец трымае, то ты, каштоўная дзяўчынка, рука-памочніца, якая не дае ношы ўпасці, на якую абапіраюцца, спатыкнуўшыся, якая абдымае, якая трымае аркуш, на якім малюе правая рука.
Муж не павінен накрываць галаву, бо ён вобраз і слава Бога, а жонка ёсць слава мужа. Першае пасланне да Карынцінаў 11:7. Ты слава мужа свайго. Менавіта такое пакліканне даў табе Айцец Нябесны. І ён даў табе ўсё, каб здзейсніць яго. Усе інструменты, інструкцыі, прыкладанні унутры цябе. Карыстайся сваёй пяшчотай, будзь вытанчанай і чуллівай, расфарбоўвай яго дні яскравымі фарбамі, ахінай сваёй любоўю, клапаціся і падтрымлівай. Бо жонка дабрадзейная даражэй за пэрліны. Гэта і ёсць ты, дарагая дзяўчынка. Я падтрымліваю цябе на гэтым шляху і веру ў моц твайго ўнутранага свету. Давай разам памолімся. Дарагі Бог, дзякуй, што ты стварыў мяне жанчынай і паставіў быць памочніцай мужу. Дзякуй, што надзяліў мяне крохкасцю, эмацыйнасцю, паказаў мне створаны табой свет ва ўсіх фарбах. Даў здольнасць адчуваць і прадчуваць падзеі сваім сэрцам. Даў суперздольнасць клапаціцца пра ўсіх і быць каронай на галаве свайго мужа. Господі, я грэшная і прызнаю перад табою, што не заўжды карыстаюся тваімі дарамі. Не заўсёды паводжуся так, як ты задумаў. Але я хачу быць упрыгожваннем свайго мужа, а не гніллю ў яго костках. Дапамажы, Божа, майму бяссіллю. Дай мне быць дабрадзейнай жонкай, у якой упэўненае сэрца мужа. Дапамажы мне даваць дабро, а не зло ува ўсе дні жыцця майго. Праслаўляю Цябе, мой Бог, давяраю Табе і баюся засмуціць Цябе. Амен. Ну як вы? Мне стала ўтульна, дадалося ўпэўненасці, і я адчула вашу падтрымку, праўда? Менавіта для гэтага мы і збіраемся разам, ствараем сваю жаночую супольнасць, каб дапамагчы адна адной стаць лепш і наблізіцца да Божага вобразу. Я, Тацяна Немчанінава, не ідэальная жанчына, далёка не эксперт у дабрадзейнасці і правільных паводзінах, але я маю вялікае жаданне даследаваць пытанне жаноцкасці і вывучаць Божае бачанне нас. Давайце рабіць гэта разам. Ніякий зброй не устоїть перед світлом, не зможе що перемогчить, мой Бог со мною. Хай ветер змін в серці завжди буде спокій. Ти як для моєї душі, тримаєш ти, щоб не здавалася в житті, тримаєш ти. Ти як для моєї душі,
Скарбонка. Дзяўчаткі, у нашай мастацкай рубрыцы хачу зачытаць вам апісанне гераіні рамана Віктора Гюго «Працаўнікі мора». Няхай вобраз гэтай дэрушэтты натхніць і акрыліць вас. Яе прысутнасць асвячае, яе набліжэнне грэе, яна праходзіць міма, і вы радуецеся. Яна спыняецца, і вы шчаслівыя, бачыць яе значыць жыць. Яна ранішняя зарніца ў абліччы чалавечым. Яе пакліканне існаваць, і гэтага дастаткова. Яна ператварае ваш дом у Эдэм. Яна поўная райскай чароўнасці. Яна дорыць радасць, сама таго не ўсведамляючы. Яе усмешка, хто ведае ад чаго, аблягчае той вялізны цяжкі ланцуг, які цягнуць разам усе смяротныя. У гэтым, як хочаце, ёсць нешта боскае. Бестурботны позірк дэрушэтты быў наіўна бадзёры. Усё яе аблічча дыхала дабрынёй і пяшчотай. Наўрад ці знойдзецца ў свеце нешта больш важнае за ўменне быць чароўнай, выпраменьваць радасць, выліваць шчасце, зіхацець святлом сярод цемры, быць самой гармоніяй, самой грацыяй, самой мілавіднасцю, значыць, аказваць вам дабрадзейства. Віктор Гюго «Працаўнікі мора». Хочацца быць такой жанчынай, праўда? Але як? Адкуль браць сілы, натхнення, увесь час усміхацца, ззяць, лётаць? Адказ ёсць у Бібліі. Кніга «Выхад», раздзел 34, верш 29. Паслухайце. «І сталася, калі зыходзіў Майсей з гары Сынай, і 2 табліцы сведчання былі ў руцэ Майсея пры зыходзе яго з гары, а Майсей не ведаў, што праменявала скура аблічча ягонага, бо Бог гаварыў з ім». Калі мы маем асабістыя стасункі з Богам, калі праводзім з ім час сам-насам, мы запальваемся яго святлом. І ўжо нішто не можа пагасіць ці схаваць свечку пад пасудзіну. Ззяйце, дарагія дзяўчаткі, Божым святлом. А я, Таццяна Немчанінава, на гэтым развітваюся з вамі. Дзякую за нашу сустрэчу, буду чакаць наступную і тым часам здзяйсняць Божае пакліканне, бо быць жанчынай – гэта дар Божы. Ось узяні Бог паглядзіў захапленні. Сеў на славы трон, ты схіліся ў трымцені. Слава Бога з нябёс, хай сыдзе на нас, хай святы яго дом напоўніць хвала. Ты святы, твоя ласка навеки, ты святы, твоє ми назавжди. Алілуя, алілуя, алілуя.
святий, святий, святий наш Бог, небо і земля співають. Святий, святий, святий наш Бог, небо і земля співають. Ти святий.